Трохі няёмка пра гэта гаварыць, але словы расказ, расказваць, апавядаць і аповед нармальныя і натуральныя ў беларускай мове. Нашыя продкі карысталіся імі спрадвеку, а вось словы распавядаць і расповед, іх дублеты, то бок нават не синонімы, не фіксуюцца аніводным сучасным слоўнікам, акрамя гістарычнага. Бо яны ўзнавіліся ў нашай мове ў сярэдзіне мінулага стагоддзя пад уплывам украінскай мовы. Звычайна кажуць, што ў нас іх увёў Караткевіч, які вучыўся ва ўкраіне і стуль панабраўся. Відавочна, што ніхто нікому не можа забараніць карыстацца пэўнымі словамі. Але калі вы хочаце гаварыць па-беларуску больш натуральна ды аўтэнтычна, не забывайцеся, што мы маем цудоўныя беларускія словы расказваць і апавядаць, якіх ні ў якім разе не варта цурацца і ўнікаць. А яшчэ больш падобных цікавінак, правілаў, парадаў, лаянкі і трасянкі вы знойдзеце ў маёй базе беларускай мовы па спасылцы ў апісанні гэтага відэа. Расказвайце, апавядайце і гаварыце па-беларуску.